Пятрусь броўка, а ты ідзі. Дарог у свеце вельмі многа, а ты між іх сваю знайдзі. Няхай далёкая дарога, а ты ідзі. Няхай цябе віхор збівае, няхай трывожна даль гудзіць, няхай сцяжынку замятае, а ты ідзі. Няхай звісаюць цемрай ночы, а ты на зорку ўдаль глядзі. Няхай пясок і золь у вочы, а ты ідзі. Няхай, абы ты верыў прагна, няхай жуда, няхай адзін, няхай каменне, твань і багна, а ты ідзі. Уладзімір Караткевіч «Заяц варыць піва». Туман плыве з нізіны сівы над нівай голай і пустой. Глядзіце, заяц варыць піва, жартуюць людзі між сабой. А я ведушчым бачу зрокам, як ён прысеў да аганю. Трыгубы, шэры, касавокі, і піва варыць з ячмяню. Яліна іскрамі страляе, а ён прыладзіў кацялок і трэскай варыва мяшае, каштуе, сплёвае на бок. І піва заяц варыць густа, а на закуску бурачок. Трава, заечая капуста, галіна сінавых пучок. Зайчихай вып'юць памаленькай і дзеткам трошкі паднясуць. Пужлівым галаском таненькім «Цвіла марква» завядуць. Пабачыш, не гані з абсады, дай хоць на гэты дзень спакой. Павінна быць і ў зайца радасць перад халоднаю зімой. Максім Танк «Что такое шчасце?» Простае шчасце людское, так як і наша з табою. Пэўна складаецца з солі, з хлеба сабранага ў полі, з поту, з дарожнага пылу, з роднага небасхілу, з дружбы, мацнейшай ад смерці, з песні. І мне так здаецца, каб з чаго іншага скласці, дык ці было б яно шчасцем?